Сёлета для ўдзелу ў конкурсе было пададзена больш за 3600 заявак са 120 краін. Кіно маладых, анімацыйныя фільмы, карціны для дзіцячай аўдыторыі і многае іншае. Усяго творчыя спаборніцтвы арганізаваны ў 8 намінацыях. У конкурсную праграму фестываля трапіў і дакументальны фільм тэлерадыёкампаніі «Гомель» «Дулак-121. Асуджаныя». Стужка распавядае пра трагедыю ваеннапалонных, якая адбылася ў падчас вайны ў самым цэнтры Гомеля. Галоўная навіна гэтага года – дадатковы конкурс кароткаметражак, які дадаўся па ініцыятыве Беларускага саюза кинематографистов. Для показа в фестивальной программе на Гомельщине мы отобрали 14 фильмов из 15 стран. Будет кино и артхаусное, и китайское, и пакистанское, и филиппинское. И, конечно, будет специальная программа для любителей старого кино на большом экране. В частности, смогут наши зрители увидеть на большом экране снова легендарную работу Сергея Бондарчука «Судьба человека». За больш чым 30-гадовую гісторыю лістапад ужо даўно стаў сэрцам славянскага кінаміру. Ён стаіць апошнім у каляндарным распісанні вялікіх фестываляў. Таму задача ў яго асаблівая – закрыць сезон і паказаць усё лепшае, што было знята за год. Сачыць за падрабязнасцямі культурнага форуму можна на афіцыйным сайце Куб Гомель кінавідэапракат, а таксама ў садсетках прадпрыемства.